Історія жіночих імен. Історія жіночих імен. Історія жіночих імен. Мода на імёны пастаянна мяняецца, і так лёгка страціць сувязь з тым, што стаіць за родным гучаннем. Нашы імёны – гэта адлюстраванне культуры, гісторыі, надзей і мараў, якія укладалі ў іх нашы продкі. Імя фармуе асобу і можа нават вызначыць будучы лёс. У кожным зашыфраваны цэлы свет. Свет легенд і міфаў, рэлігійных вераванняў і гістарычных падзей. Мы пачынаем падарожжа ў часе, каб раскрыць таямніцы жаночых імёнаў. Імя, пра якое мы сёння раскажам, у гісторыі Беларусі сімвалізуе духоўнасць, міратворчасць і культуру. Яно мае старажытнае грэчаскае паходжанне і літаральна перакладаецца як радасць, весялосць або разважлівая. Гістарычную славу гэтаму імені прынесла святая асветніца з Беларусі, шанаваная ў праваслаўі і каталіцызме, і гэта, вядома ж, Ефрасіння або Еўфрасіння. У народнай традыцыі імя надзялялася светлым значэннем. Лічыцца, што яго ўладальніцы валодаюць жыццярадасным норавам, разважлівасцю, духоўнай устойлівасцю і добрым сэрцам. Гэта пацвярджае жыццё полацкай князёўны і унучкі знакамітага князя Усяслава-чарадзея, якая заснавала жаночы і мужчынскі манастыры, стала першай вядомай жанчынай-асветніцай на Русі. Яна арганізавала майстэрню па перапісу кніг, займалася дабрачыннасцю, будаўніцтвам і асветай. Ласкава і з любоўю Ефрасінню можна назваць Фрося, Сіня або Еся. Сёння імя лічыцца даволі рэдкім і традыцыйным. На жаль, за апошнія 10 год у Гродні не зарэгістравана дзяўчынак з такім прыгожым і знакамітым іменем. Історія жіночих імен.